Шэры, чорны, паласаты, усе каты, браты. Колам тыну свет каціны, поўны дзіўнаты, поўны дзіўнаты. Прыгоды кота Філімона. Гадзіннік з зязюляй. Чаму ён так ходзіць, Баніфацый? І навошта ўвогуле гадзіннікі? Адчапіся. Гадзіннік паказвае гадзіны, каб бабка ведала, калі даць нам малако. Цікава. А калі бабка дае нам малако? Рэдка. Вельмі рэдка. Ну, калі? Значыць так. Спярша пяе певень. Потым узыходзіць сонца. Потым зязюля з гадзінніка кукуе, як цяпер. А потым? Устае бабка, доіць карову, грэ малако. І ўсё. Кукуй, калі хочаш, але заўтра ўсё будзе раней. Захварэў наш певень. Якая гадзіна? Трэба іх правучыць. Што такое? Зараз гляну. Ай! Усё ў парадку. Якая там гадзіна?
Боніфацій, коли ж нам дадуть молочка? Лежи тихо. Ну коли ж буде наше молочко? Ай, як тягнеться час. Новий ненажери. Шалений день від самого ранку. Ніколи ще не чекав сніданка так довго. Миші на виход. Дід згубив спружинку. Не знайдете? Боніфацій вам дасть на горихи. А я додам. Обед готовий. Уже обід? Ой-ой, як хутко минув час за працею. Коли ти ще не голодний, я допомогу. Дякую. Я як-небудь сам.